Кніга роду, раздзел 45. І не мог Язэп больш стрымаць сябе ў прысутнасці ўсіх, хто стаяў побач, і закрычаў: «Выйдзіце ўсе адсюль!» І нікога не было з ім, калі ён выявіў сябе братам сваім. І ўзнёс ён голас з плачам, які чулі егіпцяне ды ўвесь дом фараона. І сказаў Язэп братам сваім: «Я Язэп, ці жыве яшчэ бацька мой?» І не маглі адказаць яму браты, ахопленыя вялікім страхам. Ён жа сказаў ім ласкава: «Падыдзіце да мяне». І калі падышлі блізка, сказаў: «Я Язэп, брат ваш, якога прадалі вы ў Егіпет. Не шкадуйце, і хай не здаецца ганебным, што мяне прадалі ў гэтую мясцовасць. Для паратунку вашага паслаў мяне Бог перад вамі ў Егіпет. 2 гады, як пачаўся голад на зямлі, а яшчэ застаецца 5 гадоў, у якіх нельга будзе ані араць, ані жаць. Раней паслаў мяне Бог, каб былі вы захаваныя на зямлі і каб выратаваць жыццё вашае збаўленнем вялікім. Не па вашым рашэнні, але па волі Божай пасланы я сюды, тым, хто зрабіў мяне як бы бацькам фараона і гаспадаром усяго дому яго і князем на ўсёй зямлі егіпецкай. Спяшайцеся і ідзіце да бацькі майго і скажыце яму: гэта загадвае сын твой Язэп, Бог учыніў мяне гаспадаром усёй зямлі егіпецкай. Прыходзь да мяне, не марудзь. І будзеш жыць у зямлі Гашэн, будзеш блізка да мяне ты і сыны твае, і сыны сыноў тваіх, авечкі твае і статак твой, і ўсё, што маеш. Там будуць цябе карміць, бо застаецца яшчэ 5 гадоў голаду, каб не прапаў і ты, і дом твой, ды ўсё, што маеш. Вось жа вочы вашыя і вочы брата майго Беньяміна бачаць, што вусны, якія прамаўляюць да вас, мае. Раскажыце бацьку майму пра ўсю славу маю ў Егіпце і пра ўсё, што вы бачылі. Спяшайцеся і прывядзіце яго да мяне». І кінуўся ён на шыю брату свайму Беньяміну і абняў яго, і заплакаў, а ён таксама плакаў на яго шыі. І цалаваў Язэп усіх братоў сваіх і плакаў на кожным. Тады толькі адважыліся яны гаварыць да яго. І разышлася добрая чутка ў палацы фараона. Прыбылі браты Язэпа, і радаваўся фараон і ўся яго сям'я. І сказаў ён Язэпу: «Загадай братам сваім, кажучы: наўючце жывёлу вашу і ідзіце ў зямлю Ханаан, і вазьміце адтуль бацьку вашага і радню, і прыходзьце да мяне, і я дам вам усё дабро Егіпта, каб спажывалі вы лепшае ад зямлі. Загадай таксама: вазьміце вазы з зямлі егіпецкай для перавозкі дзяцей вашых і жонак, і вазьміце бацьку вашага і спяшайцеся, як нахутчэй прыбыць. Не турбуйцеся з-за маёмасці вашай, бо ўсе багацці Егіпта будуць вашы». І сыны Ізраіля зрабілі ўсё, што ім было загадана, і даў ім Язэп вазы па загаце фараона і харчы, патрэбныя ў дарозе. Таксама загадаў ён прынесці для кожнага з іх вопратку на змену. Беньяміну ж даў 300 срэбранікаў і 5 пар вопраткі на змену, а свайму бацьку таксама паслаў 10 аслоў, якія мелі даставіць усялякія багацці Егіпта, ды столькі ж асліц, што неслі пшаніцу і хлеб і харчы на дарогу. І адпусціў братоў сваіх і сказаў, калі яны выпраўляліся: «Не сварыцеся ў дарозе». І яны, выбраўшыся з Егіпта, прыбылі ў зямлю Ханаан да бацькі свайго Якуба. І паведамілі яму, кажучы: «Язэп жывы, і ён валадарыць над усёй егіпецкай зямлёю». Але сэрца яго засталося халодным, бо ён не верыў ім. Тады пераказалі ўсе словы, якія сказаў ім Язэп. І калі ўбачыў ён вазы і ўсё, што прыслаў Язэп дзеля таго, каб прывесці яго, аджыў дух яго. І ён сказаў: «Хопіць мне, калі яшчэ жыве Язэп, сын мой, пайду і пабачу яго, перш чым памру».